Гаспадар Павел, добры вечар. Добрый вечар, вітаю вас. Як бачым, ніякой інтрыгі, так бы мовіць, не здарылася. Лукашенко стаў на чале так званага УНС. На вашу думку, пра што гэта сведчыць, што ён будзе цяпер на двух пасадах? Да, сапраўды была вельмі нечаканая навіна, калі яго вылучылі кіраўніком прэзідыума так званага Усебеларускага народнага сходу. І такая нечаканая же навіна была тады, калі за яго прагаласавалі і 100% прагаласавалі. Там, здаецца, хтосьці адзін не прагаласаваў, да, за яго, але гэта ўжо такая пагрешнасць, да. Таму 100% прагаласавала за яго, і гэта сапраўды такая нечаканая падзея для сённяшняга ўнутрыпалітычнага жыцця Беларусі. Ну, але калі ўжо так шчыра кажучы, зразумела, што Лукашенко не хоча аддаваць уладу, ён не хоча ствараць паралельныя інстытуты, якія будуць падпарадкоўвацца іншым асобам. Ён фармаваў гэту ідэю, рэалізоўваў гэту ідэю Усебеларускага народнага сходу тады, калі ў 2020 годзе Масква паставіла перад ім умовы аб неабходнасці пайсці на транзіт, і тады менавіта і нарадзілася вось гэтая ідэя, чаму б не скарыстацца з таго інстытута, які раней існаваў, але не быў упісаны ў Канстытуцыю. Але ўжо па ходу дзеянняў ён зразумеў, што яму удалося падавіць народны пратэст, узяць пад кантроль праз таталітарную сістэму кіравання дзяржавай грамадства, і ён вырашыў фактычна нівеліраваць усе магчымыя функцыі, уладныя функцыі ў Усебеларускім народным сходзе. Таму гэты Усебеларускі народны сход трэба разглядаць як такую надбудову, трэцюю надбудову ў выглядзе штосьці накшталт парламента, што з'яўляецца беспрэцэдэнтным для еўрапейскіх краінаў, калі ў нас ужо 3 палаты парламента, гэта палатка, гэта Савет Рэспублікі, і гэта яшчэ Усебеларускі народны сход, але ён не мае фактычна ніякіх паўнамоцтваў. Лагічна, што Лукашенко узначаліў гэты інстытут, бо там закладзены, напрыклад, такія нормы, што трэба ўзгадняць прапановы прэзідэнта па некаторых пытаннях. Ну, уявіць сабе, што Лукашенко з кімсьці штосьці будзе ўзгадняць. Але ён можа калісьці скарыстацца з гэтага інстытута для транзіта толькі ў сітуацыі, калі яго здароўе сапраўды будзе вельмі праблемным, ён не зможа ўжо кіраваць краінай, узурпаваўшы пасаду прэзідэнта. Вось тады можа ўзнікнуць пытанне, што ён скарыстае з гэтага інстытута ўжо на поўную катушку, як кажуць. Гаспадар Павел, на вашу думку, тое, што Аляксандра Косінца прызначылі на пасаду намесніка Лукашэнкі, увогуле узурпатара, упершыню, напэўна, з'явіўся такі намеснік. Таксама, ці гэта азначае нейкую змену ўнутры вось гэтай іерархіі рэжыму, што Косінец цяпер будзе, не ведаю, другім чалавекам у сістэме, ці ўсё ж такі гэта нешта такое больш намінальнае? Так, Лукашенко ніколі не меў намеснікаў, не было пасады віцэ-прэзідэнта. Ён фактычна ўвёў упершыню ў палітычнай сістэме, ў канстытуцыйным органе пасаду намесніка кіраўніка. Але ён все ж таки прапісаў, што намеснік старшыні прэзідыума Всебеларускага народнага сходу не можа замяшчаць самого старшыню. Ён можа толькі выконваць функцыі па даручэнню старшыні. Значыцца, Лукашенко можа штосьці яму даручыць, але выконваць поўнасцю функцыі старшыні ён не ў стане. Але я ведаю Александра Косінца, Александра Мікалаевича, і скажу так, я узгадываю одну размову, якая адбылася ў мяне з ім у яго кабінеце, у пакоі адпачынкаў, такі ў кабінетаў начальнікаў ёсць, калі ён размаўляў са мной 3 гадзіны, ён вельмі шматмоўны чалавек, і сказаў, што ён прапаноўвае мне увайсці ў яго каманду Александра Косінца. Ён заявіў аб тым, што ён хоча стаць прэм'ер-міністрам Беларусі, ён, напэўна, вернецца ў Беларусь, і яму патрэбны людзі ў сваю каманду. Я думаю, што тая размова была зафіксавана КДБ. Я не ўяўляю сабе, чтобы у кіраўніка вобласці не былі праслушкі. І гэта той чалавек, які вельмі актыўны, вельмі амбіцыёзны чалавек. Ён быў зняты з пасады кіраўніка адміністрацыі менавіта за сваю амбіцыёзнасць, бо ён лез таксама ў тыя функцыі, якія перадусім належаць Лукашэнку. Ён фактычна прыкрываўся яго імём і даваў даручэнні, якія не даваў сам Лукашенко. Лукашенко рызыкуе з прызначэннем Косінца. Гэта, конечно, узрост дае сваё, можа Косінц уже трошки стаў павольным чалавекам, больш такім памяркоўным, але памятаючы яго з таго часу, гэта той чалавек, які ў
нейкай сітуацыі мог бы кінуць і выклік Лукашэнку. Я бы не выключаў такой сітуацыі. Спадар Павел, калі мы глядзім вось гэтую трансляцыю ўсіх гэтых чыноўнікаў, прадстаўнікоў, дэлегатаў так званага беларускага народнага сходу, ну трошкі згадваюцца кадры альбо вось паседжанняў пленумаў ЦК КПСС, альбо тое, што мы бачым у Паўночнай Карэі ці ў Кітаі. І вось пачуццё, што гэта вось людзі абсалютна пасіўныя, ні на што не здатныя, абсалютна безініцыятыўныя. Вось вы тут, калі кажаце цяпер пра канкрэтна асобу Косінца, ну трошкі нават мяне здзівілі тым, што вось чалавек такі актыўны, а Лукашенко яго прызначыў на такую пасаду. На вашу думку, ці ўвогуле гэты орган вось у нейкі ключавы момант можа ўзяць, не ведаю, адказнасць на сябе за нейкае справаванне ўлады, не ведаю, нейкія перамовы, нейкія прымаць ключавыя рашэнні нават у разрэз з Лукашэнкам, калі ён будзе слабейшы? Функцыянальна гэта вельмі складана. Ну, уявіце сабе, склікаць 1200, а зараз там 1165 дэлегатаў на працягу аднаго дня, гэта невыканальная задача. Хутчэй, гэта было б магчымым вырашыць праз Савет бяспекі, які, дарэчы, у Канстытуцыі прапісана. Колькі я разумею, трэба паглядзець заканадаўства. У сітуацыі, калі Лукашенко памірае, альбо ён не можа выконваць свае абавязкі, уваходзіць менавіта ў дзеянне Савет бяспекі. А таксама старшыня Савета бяспекі ў гэты момант становіцца старшыня Савета Рэспублікі, тая жа Качанова, якую ён сёння пракрытыкаваў. Таму функцыянальна я сабе цяжка уяўляю, што ўсебеларускі народны сход можа стаць тым органам, які паспрабуе пераняць уладу ад Лукашэнкі. Але ўсё ж такі прэзідыум, пасада намесніка кіраўніка патэнцыйна можа іграць нейкую ролю ў крытычны момант развіцця падзеяў у краіне. Бо калі перадаецца функцыя, напрыклад, і па выніках выбараў пацвярджаць легітымнасць выбараў, гэта ўжо не будзе функцыя, разумею, судовай сістэмы, ці нейкі аб'яўленне ваеннага становішча, надзвычайнага становішча, калі прэзідэнт, дарэчы, там пазначана, не ў стане выконваць сваіх абавязкаў, то тут уваходзіць ужо ў дзеянне ўсебеларускі народны сход. Зноў жа такі, гэта функцыі, якія могуць быць скарыстаныя ўсебеларускім народным сходам, але арганізацыйна, функцыянальна склікаць столькі людзей у адначассе у одну гадзіну сабраць у Мінску, я не ўяўляю сабе, што яны будуць праводзіць паседжанне як наша каардынацыйная рада праз Zoom, правда? Склікаць усіх у адзін момант у Мінску гэта будзе даволі складана і цяжка. Спадар Павел, вось напрыканцы апошняе пытанне. Мы чулі, як Лукашенко назваў усіх прысутных лукашыстамі абсалютна адкрыта. На вашу думку, няўжо для ўсіх чыноўнікаў, якія бачылі супраціў людзей у 2020 годзе, сотні тысячаў на вуліцах і так далей, гэта нейкая такая прывабная мадэль, так, вось быць блізка Лукашэнкі, на вашу думку, калі можна коротка? Скажу так, што гэта страх рэпрэсій. Яны бачуць і чуюць пра гэты рэпрэсіі кожнага дня ў сваіх рэгіёнах, раёнах, абласцях. Яны гэта дакладна ведаюць, і ніхто, як яны, у першую чаргу ведаюць пра гэта. Таму трэба ўставаць, таму трэба пляскаць у далоні, таму трэба паказваць, што яны яго кахаюць. Хутка яны пачнуць, як у Паўночнай Карэі, проста да яго падбегаць і цалаваць яго. Гэта ўсё магчыма рэальна, калі гэта так далей будзе развівацца, бо гэта перадусім будзе самазахаванне працаваць, каб да іх не былі датычныя тыя рэпрэсіі, якія дзеюцца ў адносінах да беларускага грамадства. Спадар Павел, вялікі вам дзякую за гэты каментар. З намі на сувязі быў Павел Латушка, намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету і лідара народнага антыкрызіснага ўпраўлення.